Ён падобны на гіганцкі кроп. Паліць кусае, можа пазбавіць зроку і нават забіць. Здагадацца нескладана, гаворка пра баршчэўнік. Навукоўцам вядома больш за 140 відаў. Самы распаўсюджаны і небяспечны баршчэўнік сасноўскага. Актыўна размнажаецца на тэрыторыі Беларусі. Гіганцкая расліна можа дасягаць да 4 метраў у вышыню і да 2 у шырыню. Уваходзіць у топ-10 самых небяспечных на планеце. На сельгасугоддзях Гомельшчыны ў спецыяльных ахоўных касцюмах працуе дэсант спецыялістаў. На гэтай пакуль яшчэ невялікай плантацыі праблему трэба зрэзаць пад корань. Зараз самы прыдатны час для барацьбы з зялёным гігантам, паколькі ён яшчэ не выпусціў насенне, якое захоўвае ўсхожасць аж да 12 гадоў. Распаўсюджвацца можа і па ветры, і па вадзе. Расліна ўстойлівая да моцных маразоў, і ніякія казуркі ёй не страшныя. Сок баршчэўніка змяшчае фуракумарын, рэчыва, якое, трапляючы на скуру, можа справакаваць наймацнейшы апёк. Вядомыя выпадкі, калі дзеці гуляючы рабілі з трубчастага сцябла падабенства бінокля, сок пападаў на воду, и дети слепли. Это состояние, которое возникает при воздействии солнечного света на участок кожи, который был поражен соком растения, которое усиливает чувствительность кожи к солнечному свету. Кожа будет покрасневшей, болезненной, отечной, а через некоторое время появляются пузыри с таким серозным содержимым. Выглядит как обычная желтая жидкость. Кожа это лопается. Такие ожоги получаются, как правило, при нарушении техники безопасности. Когда люди обрабатывают триммером, скашивают траву на участках, разлетаются во все стороны щепа с соком, и потом множественные участки ожогов. Надо сразу же кожу закрыть участком ткани, который непроницаем для света, обработать кожу большим количеством проточной воды, лучше даже с мылом, и в ближайшие пару дней не показываться на солнце. А калісьці гэты фітавораг лічыўся сябрам. На баршчэўніка аграрыі ускладалі вялікія надзеі. Яшчэ ў 50-х з мэтай палепшыць сельскую гаспадарку інвазіўны від завезли з паўночнага Каўказа. В 1955 году завезли семена в Центральный ботанический сад, город Минск, посеяли и на следующий год получили всходы. Когда происходит цветение, летит пыльца. Попадая в глаза или в ротовую полость, они вызывают отек, а глаза может и повредить. Планавалася, што баршчэўнік пойдзе на корм жывёле, але эксперымент з трэскам праваліўся. Кароўе малако аказалася горкім, а ў жывёл пачалі адзначаць бясплоддзе. Тады баршчэўнік і аб'явілі небяспечным. Агрэсіўная расліна прынялася актыўна выцясняць мясцовую флору. У Гомельскай вобласці баршчэўнік зарэгістраваны ў 9 раёнах на агульнай плошчы каля 60 гектараў. Агракамбінат «Паўднёвы» ўжо не першы год вядзе безлітасны бой з зялёным монстрам. У ход пусцілі моцную тэхніку. Это диски 35-кой трактором. Участок находится примерно 10 соток. Методом будем бороться от дискования, срубаем под корень до дальнейшего вовлечения в севооборот. А вось касіць атрутную расліну непрактычна і траўманебяспечна. Змагацца з ворагам трэба абавязкова ў ахоўным касцюме, інакш вынік будзе плачэўным. На землях адной з мясцовых аграсядзіб вырашылі пайсці на ворага хімічным нападам. Пякучую расліну апрацоўваюць гербіцыдам. Рэакцыя ёсць. Спецыялісты адзначаюць, гэта лепшае, што можна прыдумаць. Мы травим гербицидами. В мае месяце обрабатываем. Бывает, что повторно, если вдруг дождь, повторно обрабатываем. Действует он где-то примерно через 2-3 недели, оно уже видно. Желтеет, если растение, значит, уже нормально. Если нет, повторно будем обрабатывать. На вызваленай тэрыторыі у аграгарадку Бабовічы шкодаснае пустазелле, верагодна, знішчылі. Правяраюць, ці з'явіўся рэцидыў. 5 лет тому назад очень прогрессивно произрастал борщевик. Благодаря ежегодной обработке с мая по июнь месяц мы добились того, что в прошлом году практически были единичные экземпляры. У нас стало практически, мы его извели. На бой з баршчэўнікам выйшлі не толькі эколагі, але і заканадаўцы. Прыняць меры зараз абавязаны кожны землеўладальнік. С 19 июня Кодексом о административных правонарушениях вступает норма ответственности физических лиц за непринятие мер по борьбе с инвазивными растениями. Поэтому, чтобы избежать штрафов, необходимо на своем земельном участке эффективно бороться. Штогод у медицинскую статистику трапляюць усё новые ахвяры баршчэўніка. И тут, як лічыцца по законах природы, хто каго. Так что спыніць зялёнага монстра – наша задача. Ірина Драбушевская, Ігор Маришенко, телерадиокомпания «Гомель».